У гэтай лекцыі мы разгледзім, чым адрозніваецца разуменне бізнес-адукацыі ў Беларусі і на захадзе, вызначым, на што яна накіравана, а таксама паразважаем пра кірункі і тэндэнцыі яе развіцця. На першы погляд, усё відавочна. Бізнес-адукацыя – гэта адукацыя для бізнесу. З іншага боку, у Беларусі ідуць спрэчкі, што належыць да яе, а што не. Дзе мяжа паміж бізнес-адукацыяй і эканамічнай адукацыяй? Хто павінен быць асноўным правайдерам бізнес-адукацыі і ў якіх установах вучыць бізнесу? У зацверджанай у 2015 годзе канцэпцыі фармавання і развіцця сістэмы бізнес-адукацыі ў Беларусі даецца вызначэнне бізнес-адукацыі. Бізнес-адукацыя – навучанне, накіраванае на засваенне ведаў, уменняў і навыкаў, неабходных для выканання функцый кіравання ў камерцыйных арганізацыях. Але тут усё небяспрэчна. Калі навучаюць маркетолагаў ці менеджераў па продажах, якія па сутнасці не кіруюць у арганізацыях, хіба ж гэта не бізнес-адукацыя? Узнікае іншае пытанне. Ці можа чалавек без бізнес-адукацыі кваліфікавана кіраваць некамерцыйнай арганізацыяй ці займацца сацыяльным прадпрымальніцтвам? Таму бізнес-адукацыю трэба ўспрымаць шырэй. Напрыклад, гэтак, як яе падае Вікіпедыя. Атрыманне неабходных тэарэтычных ведаў і практычных навыкаў, неабходных для працы ў сферы бізнесу. Такім чынам можна вызначыць некалькі ўзроўняў бізнес-адукацыі. Сярэдняя спецыяльная адукацыя, накіраваная на падрыхтоўку кадраў для розных галін эканомікі, у тым ліку транспарту і фінансаў, а таксама прадпрымальніцкай дзейнасці. Забяспечваюць такі ўзровень бізнес-адукацыі пераважна каледжы. Вышэйшая адукацыя. Сярод абітурыентаў беларускіх ВНУ кірунак камунікацыі, права, эканоміка і кіравання з'яўляецца самым запатрабаваным. Паводле Белстата, яго абралі ў 2015 годзе амаль 35% абітурыентаў. Перападрыхтоўка кадраў у галіне бізнесу і кіравання прываблівае як студэнтаў апошніх курсаў, так і спецыялістаў, якія ўжо доўга працуюць, але адчуваюць, што іх адукацыі недастаткова для добрага працаўладкавання ці ўздыму па кар'ернай лесвіцы. Менавіта таму бізнес-адукацыя прыцягвае і педагогаў, і псіхолагаў, і лінгвістаў. Наступны ўзровень – гэта магістратура ці другая ступень вышэйшай адукацыі. Класічны прыклад бізнес-адукацыі на гэтым узроўні – праграма MBA, пра якую падрабязна распавядае мой калега Руслан у іншай лекцыі. Між тым, у апошнія гады ў беларускіх ВНУ з'явіліся разнастайныя практыка-арыентаваныя праграмы ў галіне эканомікі і бізнесу. Напрыклад, інавацыйны менеджмент ці тэхналогіі кіравання персаналам. Па заканчэнні такіх праграм можна атрымаць дыплом магістра з адпаведнай кваліфікацыяй. Да астатніх менш працяглых формаў, якія, дарэчы, у Еўропе і ЗША не згадваюцца як бізнес-адукацыя, можна аднесці. Павышэнне кваліфікацыі, кароткатэрміновыя праграмы працягласцю ад 36 акадэмічных гадзін сфокусаваныя на нейкай вузкай тэме, напрыклад, бізнес-планаванне ці кіраўнічы ўлік. Важную ролю на гэтым узроўні бізнес-адукацыі адыгрываюць недзяржаўныя бізнес-школы і кансалтынгавыя кампаніі. Карпаратыўная адукацыя – арганізацыя і навучанне па тэматыцы ў фармаце вызначаных кампаніяй-замоўцай. Гэтак, найбуйнейшы працадаўца ў Беларусі, беларуская чыгунка, даволі часта замаўляе пэўныя курсы для сваіх спецыялістаў і кіраўнікоў, напрыклад, у галіне маркетынгу перавозак. Семінары і трэнінгі, якія праводзяцца ўсімі гульцамі рынку бізнес-адукацыі, ад ВНУ да індывідуальных прадпрымальнікаў. Мэта ўдзелу ў іх, так бы мовіць, пракачаць скілзы. Напрыклад, у галіне актыўных продажаў ці аратарскага майстэрства. Варта заўважыць, што некаторыя буйныя беларускія кампаніі стварылі карпаратыўныя бізнес-школы. Сярод іх Інстытут IT і бізнес-адміністравання IBA, Інстытут бізнес-тэхналогій Атлант-М, вучэбны цэнтр групы кампаній Алютэх і іншыя. Мэта такіх установаў – падрыхтоўка кадравага рэзерву і развіццё супрацоўнікаў у важных для кампаніі кірунках. Усё гэта вызначыла тэндэнцыі і кірункі развіцця бізнес-адукацыі. Па-першае, беларускія правайдеры адчуваюць сур'ёзную канкурэнцыю з боку палякаў, прыбалтаў і расіян. Літоўскія, польскія, латышскія ВНУ нават праводзяць прэзентацыю ў Мінску сваіх праграмаў, прапануюць ільготныя ўмовы і від на жыхарства. Па-другое, беларускія установы павінны актыўна працаваць з новымі формамі адукацыі, напрыклад, мяшанай дыстанцыйнай і электроннай. Гэта дазволіць ахапіць бізнес-адукацыі ўсе закуткі Беларусі, а значыць і павысіць канкурэнтаздольнасць усёй беларускай эканомікі. Па-трэцяе, ніводная беларуская установа не мае ніводнай з 3 прэстыжных міжнародных акрэдытацый – AACSB, AMBA, ACIS.
Гэта павінна ставіцца мэтай, у тым ліку на дзяржаўным узроўні. Такім чынам, бізнес-адукацыю ў Беларусі разумеюць шырэй, чым у свеце, і улучшаюць у яе нават самыя кароткія семінары, трэнінгі і лекцыі. Бізнес-адукацыю можна пачынаць з сярэдняй спецыяльнай установы і не спыняцца цягам усёй кар'еры. Беларуская бізнес-адукацыя павінна актыўна інтэгравацца ў міжнародную супольнасць, у тым ліку шляхам атрымання акрэдытацый.